Вёска Денчик водоканал приносит свои пробачения за выключение водоснабжения примерно на годину. Всем дороги. Сегодня будем колупаться с гэтым сябрам. Так, гэта завецца гідраакумулятор з аўтаматыкай. Гэта рэле ціску. Як яно устроена. Ёсць глубинный насос на улице. У кого как, у нас недзе каля 30 метров. Ён у зямлі, ідзе синяя труба і яшчэ электрычны кабель. То бок заходзіць один кабель, выходзіць другі, і калі ціск на нейкім мінімуме, які вы адстрайваеце, ён уключае насос, які не павінен жа працаваць заўсёды, бо калі воды нікуды не уходзіць, ён, не ведаю, згарыць ці зламаецца. Калі ён набірае максімальны ціск, па адстройке, ціск сістэмы, ён выключае насос. Навошта гідраакумулятор? Як я разумею, збольшага, каб выраўніваць сам ціск сістэмы, калі ён працуе і калі не працуе, бо зараз груша, здаецца, лопнула. І калі ўключаецца насос, зусім другі ціск. Калі насос не працуе, ён меншы, прычым нешта яно так з гарачай вадой неяк па-страннаму працуе, такі кантрастны душ атрымліваецца. Таксама паслухаў гандляра, хлопца. Ён так вам расказвае, трэба, кажа, вешаць вертыкальна. Каб груша не пераціралась, ён такі кажа, калі ляжыць, а калі насосы бывае ставяць у хаце, і ён на ім як бы вот так вот гарызантальна усталёўваецца. Я ж павесіў яго вот так, як сказаў хлопец. Як бы ўсё роўна, другі раз уже груша перацерлася. А самае галоўнае в этом, бачце, з-за кандэнсата паіржавела гэта яго штукенцыя. Я ее у прошлый раз пачысціў, все сабраў, і зноў яна зноў іржавая. Прабачце, тут шмат чаго не дароблена. Вывады дадатковыя, каб яшчэ падняцца. Кранцікаў у меня тут. Я намагаўся зрабіць як мага больш, каб адсекаць недзе нейкія месцы. Таму я зараз, па-першае, пакуль ён у мяне падключаны вось так, я яго адключу і спрабую зліць ваду. Таксама трэба перакрыць падачу на бойлер. І увогуле закрыем бойлер цалкам. Вот так. Бойлер у меня цалкам гарачая перакрыта. Зараз буду зліваць холодную. Но забуду, что это за пимпочка сверху. Шмачок. Каб накачваць туды паветра. І яно там павінен між грушай і жалезем павінна быць таксама ціск, ён указаны павінен тут нешта по типу 1,7. 1,7. То есть трэба падкачваць і сачыць за гэтым. Перекрыў і холодную везде, на вуліцу і ў розныя бакі. Гэта скручваецца даволі-такі проста, яно тут з розных элементаў. Гэта ідзе з насосам, калі яго вам усталёўваюць. Гэта трэба, колькі ж мне спадабаўся гэты шланг, што яшчэ ідзе з такой штучкай. Вельмі зручна. Нешта палёхало, нейкі цяжкі. Мне так падаецца, што там ёсць вода, не сцякае. Буду скручваць яго адсюль так, і, мабыць, яшчэ нешта сцячэ, але яго скручу зараз. Рэле я скруціў, зняў, і там бульдыхае вода і не зліваецца, мабыць, потому што яна за грушай, за гумкай. Таму нам трэба вынесці яго на вуліцу і разбіраць там. Чаго я тут воды буду разліваць? Тихо, зараз покажу. Гляньте на яе. Выхожу, а она драпежница пошла. Будет гуляться. Тюкает.
Так, тяжкі, там воды. Як же жорстко виглядає. Ну, я тягну, наверное, чутному. Нечто там блытається. Зараз будемо тут розбирати і міняти все як треба. Конечно, іржа їх поїла моцно, але ну, скрутилися без великих напружень з моєго боку. Зараз я їх розкручу, ну і почищу. Ось я їх викрутив, трохи попшикав, хай поки відкисають, уже потекло. О, бачите, ну який жах. Ну так, і тече. Так, тільки... О, бачите, ну так, ось, бачно, що... Ай-яй-яй, гляньте, яка чорна, ну это з гумки. Вот сколько воды. И все мне под ноги, ёшкин кот. Зараз слить треба. І кольки ж там води, ай-яй-яй. Тільки погляньте. Ну і ось амаль стекло. Кориці вельми цікаво. Мишу з'їла. Бачите, смачок ще. Там, о, бачите? На новий показую. І я якби к ньому внутри цепляється, тому прийдеться його так само відкрутити. Гляньте на мої руки. Жесть. І помить же ж нема чим. Води нема. Ні, я там, ну, трохи злив на всялякі. Там у ведри. Открутив, ну і все. О, бачите, опа. Ну і можна витягувати. Офигеть, я ее вытягивал. Я хотел показать ось. Я внутри это как накачивать, напомповывать тиск, накачивать, напомповывать, как хотите. Где же дирка-то? Блин, комары ядуть. Видите, что не могу знайти дирку. Ну, бачно, вот что она пошкрябана по низу. И еще один аргумент супраць того, каб вешаць ее так, як яна вісіць у мяне, то бок яна, бачите, вот низом, недзе там я добрую такую трэшчыну бачу, мотам, і яна трэцца ніжняй часткай. Так ён мне перадрасцягаў, што бачынай будзе ляжаць і цярэцца. Так і яна цярэцца тут будзе. Ай, карацей, ну пакуль так вісіць, бо ж у кацельні шмат чаго мне прыйдзецца пераробліваць. Пакуль так, я ж узяў грушу крыху меншага памеру. Бачна. Паспрабую. Ну, менш. Недзе на траціну, нешта такое. Да і лепш будзе. Але галоўнае, каб гэты, как яго пазваць-то, вісюлька гэтая да сюда дацягнулася і тут така зацягнулася. Карацей, я зараз буду мучацца, бо гэта надо лезці туды рукой разам з гэтым смачком, праціскиваць туды. Уай! Зараз па самы локці буду гэты такі чорны б. Ведаеце што? Гэта вельмі цікавы момант. Рука лезе, а мне, мабыць, яшчэ нет. А як я у прошлый раз гэта зрабіў? Ну я... Во, гляньте. Карацей, я пропхал ее цалком туда, запихал, каб яна не торчала. Ну що, до локтя рука влезла, меня уже за сраку кусаюць комары, а у меня рука у гэтай штуки. И, ну, дотягиваюсь. Ёсть. Я попал. Далей треба закрутить. Ад руки накрутил. Ну, ще нічого. Зараз будем вытягивать и, мне падаецца, натягивать. Ну и вось, бачите, вытягнулась она без проблем. И, ну, все стоит. Не пришлось ей тянуть там, что есть дуры. Карацей,
Я, мабыць, і спадзяюся, што з таго, што яна крыху менш за гэтую, яна мо не будзе так ляжаць на жалезіне і цярэцца аб яго. Хаця ўсё можа быць. Карацей, пабачым і ў чым розніца таксама. Мо заўважым, можа не, з таго, што яна крыху менш. Вось, таксама, ведаеце што? Калі ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, знізе, там у апісанні будуць даступныя спосабы там спонсарства як на Patreon, так і на ютубчыку, мо яшчэ нейкія іншыя. Калі ласка, дапамажыце каналу, каб я не хварэў і рабіў больш якасны контент. Ну, я буду ставіць ужо новую пласціну. Бліскучая, спадзяюся, не будзе іржавець. І вось у нас здарылася сустрэча кітайскага фланцу і польскага танку, баку. Карацей, крыху, вот па міліметрыку. Не, яны былі як бы не у цэнтр. І ўсё, і на рэзьбы не станавіліся. Просто я мучыўся, прыйшлося іх крыху дасверліць пашырэй. Вось. Так, вось зацягнуў ўсё па кругу, так, зрабіў 3 круга, так, падцягиваў, заціскиваў гумку. Ну і на 3-м кругу уже чисто по чвэрці, мабыць, максимум вітка рабіў ужо, каб зацяжка была, дык зацяжка. Все ж трэба, каб яно было добра там прыціснута. Ну і засталося тутака закруціць. Ну, вось я яго скруціў, блісціць прыгожа. Засталося адкрыць кранікі і ўключыць яго у розетку. Але ж там таксама ж ціск трэба задаць будзе. Таму я зараз крыху качну, а потым, калі наберэцца, трэба яшчэ выканаць 1,7. Так, зноў з ракурсом. Ну, недзе 1,7, як і сказано. Тут так само набрали под максимум, колькі выстаўлена. Под 3 у мяне, нічога сабе. Ну, зараз будем назіраць. Калі чутно, я адкрыў ваду. Бачите, будзе падаць ціск. Что мне падаецца, его трэба подкручивать. Раней лепш бы. Ну, включился. Нарешті. Бачите, пошел, ціск пошел. И вода пошла. Не, это ненормально, его треба подстраивать. Так, яшчэ одна проблемка моего расположения. Тое, што ён, вось ён. Як же цяжка было зняць гэтую штуку. І зараз яшчэ неяк спрабаваць адстроіць гэта. Здымем, як гэта там выглядае. Короче, хутенько рассказываю, як яна отстраивается. У нас есть, вы бачите, 2 стружыны. Гэтая вялікая адказвае за ціск уключэння, а маленькая за ціск выключэння, так, калі ему выключацца. Закручиваем и павялічваем ціск. То бок мне трэба вот эту вялікую уключэнне подкрутить яшчэ крыху вось так, закрутить гайку. И я хочу павялічыць да, мабыць, 1,7, мабыць, бліжэй да 2. Выключэнне пакуль чапаць не буду. Калі што, буду падстрайваць па ходу справы. Ну добра, не некалькі віткоў прыйшлося пакруціць. Але ў мяне і ключ такі, абы што. І незручна, але зараз паглядзім. Вось ён зараз не працуе. Вода цячэ. О, огонь, тое, што мне трэба. І пэмц. Так,
Ну што, трэба быў час, каб паглядзець, як яно працуе. І яно працуе, все добра. Перапад ціску не вельмі заўважны, амаль не заўважны. Больш няма кантрастнага душу. Тое, што груша менш, чым была, ну, я розніцы такой не заўважыў, мо з часам заўважыў. Карацей, паглядзім. Все добра, таму дзякуй, што паглядзелі. Асаблівы дзякуй спонсорам з Patreon, спонсорам з ютубчыку. Як стаць спонсорам у апісанні і ўвогуле як дапамагчы каналу, я буду вельмі удзячны. Яшчэ раз дзякуй. Падабайкі, не падабайкі, як хаціце, каментары, калі ёсць якія пытанні. І все, побачымся. Ру-ру-ру-ру-ру.